Мурашка и жук. Кондрат Крапива. Раз летнім днем цераз дарогу мурашка прутик волокла, ды прыпынілася была, чакаючы сяброўку на падмогу. І гэтым часам пачуўся нейкі гук, як бы спяваў хто басам, а з гукам сеў паблізу жук. Глядзіць мурашка палахліва. Што за дзіва, такі бліскучы гамость, наставіў вусы ці то рогі, ідзе паважна ўздоўж дарогі, пагардліва наўкола пазірае, адзенне тое лакам зяе, ці не замежны госць. Ну што, малеча, цяжка цягнуць такое на гарбе, прамовіў жук, заўважыўшы мурашку. А мы працуем на сябе. Ды чуў, пра гэта ўсюды трубяць. Павага, слава, чэсць. Хто не працуе, той не есць. Давай, давай, работа дурняў любяць. Хіба без працы можна жыць? Працуй, а мне на ліха праца. І без яе, як мае быць, магу я смачна есці, піць, па модзе апранацца. А слава, што мне слава? Цікава. Калі цікава, дык хадзем. Я пакажу ахвотна, дзе я жыву і што я ем, якім я водарам дышу, як час праводжу бесклапотна, і на гарбе цяжару не нашу. І ты жыццём перайначыш, як гэта ўсё пабачыш. Да мэты прасцяком паўзе мурашка за жуком. Хоць вокам глянуць на той рай, на жукавы палацы, мо праўда ёсць на свеце край, дзе можна жыць без працы. Жук важна крочыць перадом, за ім мурашка сціпла. Жук ганарліва: «Вось мой дом!» І тут мурашка ўліпла. Такі не мелюць языком, а праўду кажуць людзі. Як папаўзеш ты за жуком, дык апынешся в брудзе.